Заслаўе – гэта горад у Мінскім раёне Мінскай вобласці Беларусі. Адзін з самых старажытных гарадоў Беларусі. Упершыню згадваецца ў 1127 годзе. Акрамя асноўных выбітнасцяў і славутасцяў горада Заслаўе, гэта значыць праваслаўнага сабора, касцёла і этнаграфічнага музея, тут маецца яшчэ вельмі шмат іншых дадатковых славутасцяў. А менавіта, яшчэ некалькі музеяў, некалькі паркаў, сквераў альбо паркавых зон, некалькі вельмі адметных помнікаў і манументаў, экатрапа, амфітэатр, а таксама мноства вельмі выразных будынкаў, якія можна аднесці да радавой гістарычнай забудовы горада Заслаўе. Усе гэтыя славутасці дастаткова шчыльна размешчаны ў гістарычным цэнтры горада Заслаўе, там жа, дзе размешчаны сабор, касцёл і этнаграфічны музей. Усе разам славутасці горада Заслаўя фармуюць унікальную архітэктурную прастору, якая аб'яднана ў сапраўдны музей-запаведнік. Гісторыка-культурны музей-запаведнік Заслаўе уяўляе сабой унікальную тэрыторыю гістарычнага цэнтра старажытнага горада Заслаўе, дзе захаваліся помнікі архітэктуры і археалогіі 10-20 стагоддзяў, а таксама музейныя аб'екты, якія знаходзяцца пад аховай альбо кіраваннем аднайменнай дзяржаўнай установы. Трэба таксама адзначыць, што Заслаўе з'яўляецца дастаткова вялікім горадам. Тут маюцца ўсе аб'екты базавай і турыстычнай інфраструктуры: кафэ, рэстараны, крамы, банкі і іншае. Больш за тое, Заслаўе размешчана зусім недалёка ад Мінска. У Заслаўе можна вельмі камфортна дабрацца з Мінска як па хуткаснай шашы, так і па чыгунцы. Мноства выбітнасцяў і славутасцяў, развітая інфраструктура і добрая транспартная даступнасць робяць горад Заслаўе вельмі папулярным месцам прызначэння для турыстаў і падарожнікаў па Беларусі.